Дзяку, Божух, на табе за тое, што і я дачка старонкі роднай, той, што сэрца мне заўжды спатоліць, песні, мовы, любая, лагоднай. Узрасла я з таго карэння, што навекі ў гэтай зямліцы, каб удзячна цераз пакаленні зноў і зноў з крыніцы яе напіцца, наталіць душу жывой вадою, памяццю і сэрцам прычасціцца, каб жыцця віхуру ўсе адолець, хто я і адкуль каб не забыцца, каб лампадка сэрца не астыла, сагравала тых, хто сёння ў золі. Дзякую і дай святое сілы быць дачкой, а падчаркай ніколі. Не уцякаць за шчасцем аж за мора, за сваёй зямлёй матулей зліцца, калі гора разам і агорыць, а уцешна разам весяліцца. Дзякую і словам роднай мовы гавару, спяваю і малюся, за жыцця выток мой і аснову, за людзей, зямельку Беларусь. І ніякія жыццёвыя завеі, ні дажджы, ні ветру злыя выверты мне душу і памяць не сумеюць ні заснежыць, ні змыць, ні выветрыць.